Амаль на самым захадзе беларускай зямлі стаіць горад. Горад незвычайны, горад чароўны. Месца, дзе па сённяшні дзень на вуліцах ажывае казка. Асабліва ў самыя чароўныя зімовыя часы. Нараджэнне Хрыстовае і Новы год. Гэты горад раскінуўся на ўзгорках, забрукаваны хлабатым каменем над глыбокімі ручаінамі, якія тонуць у кустах і дрэвах, невядома кім пасеяных. Цэрква і касцёлы, сінагога і кірха, тэатры, сядзібы, Нёман. Гэта Гродна. Горад-музей, горад-казка. Першы ўспамін пра Гродно быў знойдзены ў іпаціўскім летапісе пачатку 12 стагоддзя. У часы старажытнай Русі горад стаў вельмі важным бастыёнам на паўночна-заходнім рубяжы краіны. З гэтым звязана і паходжанне назвы горада, якое ўзнікла ад слова «гарадзіць» – «агароджваць». Да нашага часу, нягледзячы на шматлікія войны, Гродно захаваўся як самы маляўнічы горад Беларусі. Гарадзенскія трубы, менавіта так успамінаецца горад у слове палку Ігоравым. Трубяць ужо амаль 900 гадоў. Сучасны Гродна – гэта самы еўрапейскі горад Беларусі. Тут, у адрозненне ад большасці другіх беларускіх гарадоў, захаваліся помнікі практычна ўсіх мастацкіх стыляў. Яны з'яўляюцца сведкамі розных эпох не толькі ў жыцці горада, але і ўсёй Беларусі, а часам і ўсёй усходняй Еўропы. Гэта адзіны горад Беларусі, дзе захавалася такая колькасць культавых помнікаў. Гродзенскі стары замак – адзін з найстаражытнейшых помнікаў архітэктуры ў Беларусі. Ён размешчаны на высокім і абрывістым узгорку на правым беразе Нёмана. З новым замкам звязаны лёс апошняга караля, некалі вялікай і ўплывовай дзяржавы Рэчы Паспалітай. Ён быў пабудаваны ў Гродні ў сярэдзіне 18 стагоддзя у стылі ракако для правядзення генеральных сеймаў. У лістападзе 1793 года у новым замку прайшоў знакаміты маўчальны альбо нямы сейм, на якім быў зацверджаны другі падзел Рэчы Паспалітай. Падзея, якая канчаткова вырашыла лёс яе існавання. Тут жа адмовіўся ад трона і апошні кароль польскай дзяржавы Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Унікальнасць Гродна не столькі ў яго геаграфічным становішчы, колькі ў непаўторным духу, які жыве на гарадскіх вулачках спакон веку. Нібыта людзі, якія калісьці тут жылі, назаўсёды пакінулі гораду часцінку сваёй душы. Ад цэнтральнай плошчы пачынаюцца гэтыя стракатыя вуліцы. І магутны касцёл, як паднебны цуд, сочыць пільным вокам. Ад цэнтральных вуліц збягаюць у бакі тыя вузенькія вулачкі са слядамі задымленага сярэднявечча.
там, на вапнавых сценах і стенках, надзейна і утульна захавалася гістарычная памяць горада, да якой можа дакрануцца часам толькі адзін ціхі сонечны праменьчык. Памятаюць гродзенскія вуліцы і самую мужную жанчыну гародні, знакамітую пісьменніцу Элізу Ажэшку, малодшая сястра Адама Міцкевіча, гродзенская самотніца, стражнічка крэсаў, духовая маці ўсіх бедных, так пра яе казалі сучаснікі, а пазней і даследчыкі. Гавораць, што ў майскую ноч, калі нарадзілася Эліза, у дамашнім садзе ўпершыню заспяваў салавей. Праўда, гэта была проста легенда, але сама прырода падала вестку, што на свет з'явіўся рэдкі, незвычайны чалавек. На працягу ўсяго жыцця яна старалася дапамагчы бедным і абяздоленым, і на шматлікія гады яе імя стала сімвалам благачыннасці і культурнай дзейнасці. Актыўная ўдзельніца паўстання Каліноўскага, Ажэшка дапамагала паўстанцам, забяспечвала харчаваннем, а таксама, рызыкуючы жыццём, перабрала свае кандыдацкія адгустыя купы. Калі пісьменніцы не стала, развітацца з ёй прыйшлі ўсе, за чые правы яна змагалася. Гэта было ўшанаванне жанчыны, якая ўсё сваё жыццё даравала простым людзям і заслужыла права звацца наглядальнік народнай душы. Адной са шматлікіх візітных картак горада з'яўляецца фарны касцёл, альбо фара Вітаўта, які ўзвышаецца над горадам нібыта Эйфелева вежа. Фара Вітаўта – першы ў Гродні каталіцкі парфіяльны касцёл у імя прачыстай Божай Маці. Быў заснаваны вялікім князем Вітаўтам. Разам з ратушай ён з'яўляўся сімвалам горада і сведчыў аб яго росквіце. Пабудова ж мураванага касцёла звязана з дзейнасцю караля Стэфана Баторыя, які вырашыў заснаваць у Гародні езуіцкую калегію і выдаткаваў на гэтыя мэты 10 000 злотых. Нечаканая смерць Баторыя надоўга перапыніла будаўніцтва. Першае набажэнства ў пабудаваным нарэшце касцёле адбылося ў 1700 годзе, а свячэнне ў 1705 годзе. На апошнім, дарэчы, прысутнічалі кароль польскі, невялікі князь літоўскі Аўгуст II і расійскі імператар Пётр I. Архітэктары сцвярджаюць, што прыкладам для гародзінскай базілікі стаў галоўны храм ордэна езуітаў у Рыме Іль-Джезу храма Ісуса. Пасля скасавання ордэна езуітаў касцёл стаў фарным альбо прыходскім. Сёння гэты найбуйнейшы касцёл у заходняй Беларусі лічыцца галоўным каталіцкім храмам Гродна. Сапраўднымі дыяментамі на беларускай зямлі ззяюць старажытныя храмы, што ўвасобілі ў сваёй архітэктуры і духоўнай аўры спрадвечнае памкненне беларусаў да дасканаласці, да лепшай долі, да самапазнання. Адным з такіх несмяротных свяцілішчаў з'яўляецца Барысаглебская царква ў Гродні. Але гродненцы яшчэ называюць царкву Каложская, або проста Каложа. Згодна з паданнем, гэтая назва пайшла ад стараславянскага слова «калош» – «каложай», што азначае «студня», «крыніца». Каложа – адзіны беларускі храм такога кшталту, арыгінальны і непаўторны. Як сведчаць спецыялісты, Каложская царква не мае сабе падобных ні ў старажытна-рускім, ні ў балканскім храмабудаўніцтве. Царква зведала разбуральную сілу сярэднявечных сечаў шведскай вайны. Скарацечны Нёман таксама нарабіў шкоды.
Сёння Барысаглебская царква не проста жамчужына беларускай гісторыі. Старажытны храм займае значнае месца сярод сусветных гістарычных помнікаў. Царква Раства Багародзіцы пры манастыры базільянак адносна сціплая і непрыкметная сярод шматлікіх і пышных каталіцкіх кляштараў горада. Але гісторыю мае не менш цікавую і складаную. Яшчэ ў сярэдзіне 17 стагоддзя уніяцкі мітрапаліт Антоній Сялява загадаў аддаць гродзенскаму манастыру базільянак на вечныя часы тэрыторыю на захад ад праваслаўнай прачысцінскай царквы і да каралеўскага замка. Гэта было адно з ключавых у горадабудаўнічных адносінах і да таго ж знакавае месца ў горадзе. Базільянкі пабудавалі тут драўляны храм Раства Багародзіцы і кляштар. Ваенныя дзеянні паўночнай вайны, калі горад займаўся то шведскімі, то рускімі войскамі, пакінулі свой след на яго твары. У сярэдзіне 19 стагоддзя жаночы манастыр базільянак быў пераўтвораны ў праваслаўны свята-Раство Багародзічы жаночы манастыр. Сёння манаскае жыццё цалкам адноўлена. Галоўнай святыняй манастыра з'яўляецца цудадзейная уладзімірская міратачывая ікона Божай Маці. Амаль на самым захадзе беларускай зямлі стаіць горад. Горад незвычайны, горад чароўны. Место, дзе па сённяшні дзень на вуліцах ажывае казка. Асабліва ў самыя чароўныя зімовыя часы, нараджэнне Хрыстова і Новы год. Цуд мае шмат абліччаў. Ён усіх часоў, усіх узростаў, усіх краін, ён паўсюль, і ён у нас саміх. Галоўнае — гэта верыць. Верыць у казку, верыць, што мара здзейсніцца. І тады казка сапраўды ажывае. Чароўная казка зямлі беларускай.